У Республіці у Гродзенскай вобласці пачата работы па стварэнні новай палітычнай структуры пад працоўнай назвай «Партыя народнага адзінства». На дадзены момант у рэгіёнах ідзе фарміраванне груп, задача якіх выпрацоўка адзінай канцэпцыі новай палітычнай арганізацыі. Як плануецца, партыя будзе створана на аснове Белай Русі, аднаго з самых прадстаўнічых сярод дзеючых грамадскіх аб'яднанняў краіны. Толькі ў Гродзенскім рэгіёне ў радах Белай Русі амаль 20 тысяч чалавек. Усяго па Республіцы ў шэрагах 189 тысяч беларусаў. В Минске состоялось заседание Президиума Республиканского совета Беларуси. И в повестке дня этого заседания был один из вопросов. Мы рассмотрели перспективы нашего планирования по итогам прошедшего 6-го Всебелорусского народного собрания и динамики развития партийного строительства Беларуси. Принято решение на заседании Президиума создать областные рабочие группы по выработке концепции политической партии. Як прогучала, Беларусь стваралася і працуе як палітычная сіла. Яе праграмы і функцыі нацэлены на кансалідацыю грамадства. Сярод апошніх актуальных напрамкаў дзейнасці – правядзенне дыялогавых пляцовак, грамадскіх прыёмных і кансультацый. З мэтай выхаду на палітычную арэну удзельнікі пачынаюць працу над пераўтварэннем у партыю. Па плане 10 сакавіка ў Гродні пройдзе пасяджэнне кіруючага складу Гродзенскага абласнога савета Беларусі, у рамках якога будзе складзена рабочая група ад нашага рэгіёна па выпрацоўцы концепции новой структуры. Как меркуется, кроме лидеров областной и районных организаций «Белая Русь», у ее склад войдут удельники инших объединений, политологи, представники громадскости. Цель та же, что и заложена в уставе нашего общественного объединения – это консолидация Беларуси. В год народного единства это просто как никогда будет очень актуально. Оно уже актуально. Единение народа Беларуси под теми пока лозунгами, да, которые прозвучали на 6-м Всебелорусском народном собрании – это развитие, единство и независимость.